А цяпер до нас долучаются белорусы Бразилии. Это Воля и Паттерсон Франко. Калі ласка. Вітаем. Вітаю. Добрый вечер. У нас у Бразилии уже трохи поздненько, давай трохи ближэй, тебе не бачно. Найперш хочам шчыра падзякаваць суполцы беларусаў Канады за запрашэнне і увогуле гэта такі час цяпер, калі мы паўсюль яднаемся, шмат хто з беларусаў увогуле пачынае толькі адкрываць для сябе сваю ідэнтычнасць і усведамляць сябе беларусамі. На шчасце, гэта нарэшце адбываецца масава і таксама усе паўсюль яднаюцца, салідарызуюцца, гэта вельмі моцна і ў гэты час вельмі істотныя сімвалы. І мне здаецца, Караткевіч гэта якраз і сам Караткевіч, сама ягоная асоба і ягоныя творы гэта таксама такія сімвалы беларушчыны. І часам можна падумаць, што сімвалы гэта, нас доўга вучылі, што сімвалы гэта не так істотна, як штосьці матэрыяльнае, штосьці эканамічнае, можа быць, і гэтак далей. Але мы бачым, як цяпер узурпатары ўлады ў Беларусі змагаюцца найперш з сімваламі, зачынілі краму «Сімваль-бай», топчуць себе чырвоны-белы сцяг, і як людзі ў змаганні за праўду бяруцца менавіта за сімвалы, як сімвалы падсілкоўваюць людзей, так, як людзі набіраюцца сілы ў гэтым. І менавіта вось 90-годдзе Караткевіча таксама робіцца штуршком шмат для каго, каб перачытаць, пераглядзець, і гэта вельмі істотная фігура, вось пра якую заўсёды пра якую цяпер шмат мы ўсе гаворым. І вось мы таксама жывем далекавата ад Беларусі, у нас тут няма такой сталай, доўгай, нейкай грунтоўнай дыяспоры, але наша бразільская дыяспора, беларуская дыяспора ў Бразіліі аб'ядналася якраз вось сёлета пасля жнівеньскіх падзеяў збольшага, і высветлілася, што ў нас тут жывуць проста цудоўныя людзі, з якімі можна рабіць неверагодныя нейкія справы, культурніцкія праекты, і мы выкладаем беларускую мову бразільцам і праводзім культурныя вечарыны, і ўсё гэта неяк так адбываецца, што мы не паспяваем усё гэта рабіць. І вось літаральна учора я распавядала вучням, якія вывучаюць беларускую, бразільцы, якія вывучаюць беларускую мову. Мы чыталі цытаты Караткевіча і чыталі, перакладалі, разумелі, разбіралі, асацыявалі з цяперашнімі падзеямі. Усё гэта неверагодна актуальна, як ужо сёння было сказана шмат разоў таксама, што ўсё гэта вельмі, як быццам бы ён пісаў, як быццам бы ён ведаў і пра будучыню, і пісаў пра нас. Але мне здаецца, што сапраўды ён ішоў ён казаў шчыра пра тое, што рабі нечаканае, рабі як не бывае. Ён якраз сам па сабе прыклад таго, што людзі робяць гісторыю, не нейкія там плыні, а асобы. І гэта адзін з тых людзей, які паказаў беларусам асобу беларускай гісторыі у літаратурных творах і ўласнай асобай. І гэта вельмі істотна пра гэта памятаць, што ўсё залежыць ад нас саміх, так, і што мы самі, нават калі мы адны, нават калі здаецца, што ў нас няма нейкай падтрымкі суполкі, насамрэч гэтая падтрымка ёсць, яна і ў продках, і ў сувязі з радзімай, і ў сувязі з іншымі суполкамі па ўсім свеце. Таму я вось яшчэ раз хачу падзякаваць асабіста за запрашэнне да далучэння да такіх мерапрыемстваў, якія ладзяць беларусы Канады, таму што гэта вельмі істотна для нас, як для такой нашмат меншай суполкі, таксама мець магчымасць далучыцца і адчуць сябе часткай, значыцца, беларусаў Амерыкі і Амерыкаў і беларусаў свету. І так, я буду сканчваць і перадам слово Паттерсону, таму што ён умее лепей казаць пра гэтыя рэчы і падрыхтаваў трохі прамову пра Караткевіча менавіта, так? Ну,
Ты просто лепш размаўляеш, таму Я я не. думаў лепш зараней падрыхтаваць нешта. Просто калі Воля мяне прапанавала паўдзельнічаць на гэтай прэзентацыі пра нашага Караткевіча, я думаў, што я магу дадаць, бо я яго не чытаў у школе, я не вырас у Беларусі, я не беларус, я адносна нядаўна вывучыў гэтую мову. І я вось думаў, што я магу казаць, так, вы нашмат лепей яго ведаеце, чым я. Але я згадаў цытату Анатолія Бутэвіча, што прозвішча Владзіміра Караткевіча з'яўляецца не толькі сведчаннем сапраўднай якаснай літаратуры, але і апазнавальнай прыкметай нашай Беларусі. Таму я думаю, што гэта наш Караткевіч гэта вельмі цесна звязаная з канструкцыяй нацыянальнага дыскурсу Беларусі. То бок Беларусь Караткевіча гэта наша Беларусь, якая размаўляе на беларускай, ды шануе сваё мінулае. Гэта Беларусь, якая была, ёсць і будзе. Першы раз, што я чытаў Караткевіча, дарэчы, я слухаў, насамрэч, гэта кніга «Старагавольцы» Ладзя Роспачы некалькі гадоў таму. І калі б тады мяне спыталі, з якой ён эпохі, я б, напэўна, сказаў, што з часоў ВКЛ ці з самага Полацкага княства. І гэта нават не праз стыль гурта «Старагавольцы», а праз тое, што так гісторыя мяне ўразіла, як нешта старажытнае, нейкая класіка, эпічная класіка, сапраўдная. А потым, калі я бачу запіс выступа, вось менавіта гэты, які вы паказалі, з канца 70-х у колерах, і ў мяне быў нейкі дысананс. Я думаў, як гэта класік жывы ці гістарычна нядаўна жыў увогуле, як гэта магчыма. Бо ў Бразіліі звычайна лічыцца класіка, гэта аўтары з 17-га да 19-га стагоддзяў. У крайнім выпадку нашы знакамітыя Машэр Джасіс ці Ліма Багету, якія памерлі ў пачатку 20-га стагоддзя. То бок дзеючыя 20-га стагоддзя для нас, як Карлос Друмон, я не ведаю, напэўна, вы не чулі, але яны вельмі знакамітыя ў Бразіліі. Цесіля Мейрэліс, Жорж Амаду. І я пра Паулу Коэлью нават маўчу, я ўвогуле маўчу. Занадта сучасна ў нас лічыцца, каб лічыліся класікамі. Але вось я тады падумаў, лагічна ж, Беларусь стала незалежнай адносна нядаўна, гэта ў канцы 90-х, а Бразілія недзе 170 гадоў раней, таму ўсё лагічна. Але што тады казаць пра Купалу, пра Коласа, пра цётку? Некаторыя белорусы любяць казаць, што беларуская мова памёрла разам з інтэлігенцыяй 30-х гадоў, быццам яны проста памёрлі, так. А потым ніхто ўжо не стаў размаўляць ды пісаць на мове. А тут Геніуш, Караткевіч, Барадулін, Быкаў, Брыль, дарэчы, без Брыля, дарэчы, наша прэзентацыя наўрад ці назвалася б наш Караткевіч, бо ён напісаў эсэ пра гэта, наш Караткевіч. Ды шматлікія геніяльныя пісьменнікі ды пісьменніцы, якія паказваюць, што жыве беларуская мова, літаратура і нацыя. А калі шукаць яшчэ далей, Вінцэнтунін Марцінкевіч, Рушулей Радзівіў, Адам Міцкевіч, Семён Полацкі, Рагнеда, Фрэнсіс Карына, уся гэта лінія, якую дагэтуль намагаюцца разбіць, спыніць, стрымаць. Гэта ваша спадчына, што трэба захаваць ды працягваць. І гэта Караткевіч вельмі добра разумеў, як ён сам казаў. Для нас жа, беларусаў, гісторыя у многім незведная. Мы пакуль што мала ведаем аб жыцці, звычаях, побыце нашых продкаў. І кожны, хто ведае, хто можа ведаць, павінен збіраць гэтыя падрабязнасці і перадаць іх іншым. Яшчэ ўчора мы з Волей глядзелі фільм з белсатаўскай серыі «Лабірынты» пра Караткевіча. І мяне вельмі ўразіла тое, што людзі праз яго, праз аўтара пераходзяць на беларускую. І, адпаведна, на беларускі светапогляд. Без першай няма другога. І аўтар вельмі добра гэта ведаў. Як трагічна паказвае вынік расійскамоўнай экранізацыі ягонай аповесці «Дзікае паляванне караля Астарха».
У маім даследаванні пра фільм «Жыве Беларусь» і пераклад яго ў розных моваў, у тым ліку і літувійскую, я бачу, што між вамі і суседнімі народамі ёсць шмат агульнага, але шмат з гэтага прысвоілі тыя ж народы, як, напрыклад, Русь кіеўская, руская мова, расейская, Вялікае княства літувійская, там, дзе Вільня зараз. Нават Крыўя, прынамсі для латышоў, калі спытаць, гэта яны скажуць, што гэта Расія. Так што адзінае, што вас сапраўды адрознівае ад іншых народаў свету, гэта беларуская мова. І таму Караткевіч было так істотна, каб на ёй размаўлялі ў фільме, але не толькі ў фільме, а ў жыцці, у побыце. І гэта не значыць ні з кім не размаўляць, так? На розных мовах, на іншых мовах. Бо, як Караткевіч сам пісаў, у зямлі пад белымі крыламі, беларусам прыродна уласцівая павага да іншых народаў і памяркоўнасць да таго, хто думае іначай. Часам трохі занадта, я б дадаў, але гэта паказвае, якія вы можаце і як паказваеце мірнымі пратэстамі не толькі ў Беларусі, а па ўсім свеце, што вы ўмееце супрацоўнічаць на ўсіх мовах дзеля вашай справы. Такім чынам, наш Караткевіч для мяне гэта наша Беларусь, пра якую мы марым і будуем у нашых сэрцах, у нашых жыццях, калі мы размаўляем і чытаем па-беларуску і дбаем пра беларускую спадчыну і працягваем яе. Дзякуй. Жыве Беларусь толькі. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вялікі, што вы далучыліся да нас. Вельмі рады, што беларуская моладзь выбірае Караткевіча, чытае Караткевіча, разумее Караткевіча. Вельмі рады, што Караткевіча чытаюць і ў Беларусі, і ў Канадзе, і ў Гішпаніі, і ў Бразіліі. Таму я думаю, што беларуская мова, беларуская нацыя яшчэ толькі пачынае і працягвае свой росквіт, і мы будзем шчаслівай і сапраўднай нацыяй у будучым.